Школьны аўтобус. Каму на Брэшчыне ён скарачае шлях да ведаў, а таксама як абнаўляецца аўтобусны парк і змяняецца лік маршрутаў у матэрыяле з Камянецкага района. Я вхожу в школу, чтобы все знать, и когда я вырасту, я стану летчиком. Дорога до ведаў для другакласніка Мікіты крыху больш за 3 кілометры. На хутары, дзе жыве хлопчык, ён адзіны вучань. Сёння у Алены Тарасюк няма падставы для хвалявання. Яшчэ год таму яна думала, як адвесці дзіця ў школу. Дабірацца даводзілася самім. Цяпер за хлопчыкам прыязджае школьны аўтобус, а пасля вучобы прывозіць прама да хаты. На работе находишься, конечно, ребенок маленький, встречать некому, то однозначно. Школа, дом, дом, школа. Никуда лишнего, особенно вот зимой. Лед тянет детей, а тут, во всяком случае, душа спокойная на 100%. Рамяні бяспекі, падлакотнікі ў сярэдзіне, функцыянальныя нішы для заплечнікаў і партфеляў. З 1 верасня ў вёсцы Разны спецыяльна для школьнікаў адкрылі новы маршрут. Выполняем несколько рейсов, потому что в автобусе 22 посадочных места, и утром мы подвозим тремя рейсами детей, потому что кроме наших школьников мы подвозим еще воспитанников детского сада, который находится в нашей деревне. Аўтобус выконвае некалькі рэйсаў у дзень, ахоплівае 7 вёсак. Кожная паездка ў суправаджэнні дзяжурнага настаўніка. У спісе пасажыраў паўсотні дзяцей. Канструкцыя аўтобуса распрацавана спецыяльна для камфортнай і бяспечнай перавозкі дзяцей. Для малодшых школьнікаў прадугледжана дадатковая высоўная прыступка. У салоне машыны кнопкі экстранай сувязі з вадзіцелем. Адмысловыя прылады перашкаджаюць руху пры адчыненых дзвярах і абмяжоўваюць хуткасць да 60 км у гадзіну. Только у Брэсцкой области по школьных маршрутах курсуют каля 300 автобусов. У гэтым годзе за кошт областного бюджета аўтапарк региона пополнили 16 пазов. Социальную программу штогод финансуе и Банк развития Беларуси. Сёлета регион атрымал 10 автобусов. Ежегодно до 10% автобусов, которые используются отделами образования для подвоза учащихся, они идут на замену. Практически каждый третий ученик пользуется тем транспортом, который предоставлен органами власти для того, чтобы подвозить детей на занятия в школу и отвозить домой. Плануется, что социальная программа «Школьный автобус» до 2017 года полностью вырашить проблему подвозу навученцев на вёсцы. У списе новых машин и транспорт для перемещения детей с особливостями развития. Так само на школьных автобусах дети смогут ездить на споборництвы и экскурсии.